Усіх щиро вітаємо на нашій телетрансляції гульні поміж СДБ і Конворта. Маємо вже на перших секундах опасний момент. СДБ, як завжди, починає з пресингу суперника, маючи талановитих гульців на кожній позиції поля. Але Конворта так само відказує вельми добре. СДБ проводить другу гульню. Першу гульню, нагадуємо, вона отримала упевнену перемогу з ліком 8-0. Конворта ж це третя гульня. Вони ще так само не проігрували, мають одну перемогу і одну нічию. І тому гульня це має вельми важний момент. Але коли СДБ отримає перемогу, вони так само вже переходять в наступний етап. Вітаю вас, шановні телеглядачі, це прямої трансляції Конворта СДБ. Ця гульня має вирішальний характер. Тут вирішається, хто буде займати перше місце у їх суполки. По перших хвилинах ми бачимо напружену гульню, команди не жадають уступати друг другу, але з тягом часу сили покинуть ту іншу команду, і вони будуть мати помилки. Зараз побачимо, хто цими помилками зможе ліпше скористатися. І ми бачимо, як Євген Бурко витягнув цей м'яч при виході 1-1. СДБ звертається до судді, але судді нічого не зауважили в тому моменті. Брамник Конворта зіграв по правилах. Зараз на поле вышла другая тройка СДБ. Это Клерик Юрий Пашковец, Ксенц, Виктор Гайдукевич и перновісний Павел Мороз. Зараз побачимо, тримаються їх щось більше, ніж у першої тройки. Роман, маю питання до вас. Як ти вважаєш, хто тримає перемогу? У статистичному опросі у суполки по КДБ-5 я проголосував за нічийний лік. Тому поки що по этой гульні здається, що Усё вирішить тільки яка-небудь одна помилка той чи іншої команди. Тому команди будуть поки гуляти на нічию, але як воно буде далі, ми побачимо. А мені здається, Конворта отримає перемогу. Многі зі мною не згодяться, але в опит так само. Ну не ведаю, мне что мне так здається, Максима помиляюся. Я ніколи не хочу поменшить вагу команды Конворта. Яна вельми добра гуляе, у них обновленный состав, вельми моцныя гульцы. І яны з пачатку турніра мелі добрую вагу на призовые месцы ў гэтым КДБ. Так што паглядзім зараз, што ў іх атрымаецца. Але, як я казаў, у гэтай гульне вырашыць усё адна ці дзве памылкі з кожнай стараны. Ці са стараны СДБ, ці са стараны Конворта. И на поле шляпа. Не атрымліваецца ні ў однай каманды правесці пазіцыйную атаку. Стараюцца праводзіць стрэлы паваротам са сваёй паловы, але гэта не прыносіць ніякага плёну. Не пройшло пару хвилин, як у гульню вступила перша тройка команди СДБ, в якій гуляє Перновіця Михаил Вишневський, Клерик Марк і Ксенц Павел. Роман, ці тяжко тобі коментувати на білоруській мові?
Да, здаецца, вельмі так трошку цяжкавата, таму што карыстаюся мовай падчас толькі гэтых каментараў, а увесь час размаўляю на рускай мове, таму прабачце мяне за мае, можа, расійскія словы, памылкі у дзеепрычасных зваротах і гэтак далей. Але ведаеш, хочу сказаць, што цяжка каментаваць, таму што вельмі дынамічны футбол. Калі мы глядзім футбол вялікі на вялікім поле, там ведаеш, пакуль з аднаго краю да другога дабяжуць, можна распавесці пра састаў, хто дзе што паеў, хто куды перайшоў, а тут туды-сюды, туды-сюды. І слоў гэтых не хапае. Згодны з вами, Павел. Я разумею вашу позицию, да. Вельмі быстро зменьваецца становішча на пляцоўцы, таму мы амаль што не паспяваем за хуткасцю гэтай гульні. Як мы бачым, на гэтай пляцоўцы ёсць шмат заўзятараў, але пакуль што яны сябе ніяк не праявілі. Не ведаем, ці яны прыйшлі пабалець за СДБ, ці яны прыйшлі пабалець за Камворта. Пока не ведаем. Быў апасны момант са стандарту, але Сергей Мінаев не здолеў пераграць брамніка каманды СДБ. Пакуль што ідзе роўная гульня. Нельга казаць, што якаясьці з каманд мае значную перавагу на пляцоўцы. Усе жадаюць штосьці зрабіць, але пакуль што дакладна нічога не атрымліваецца. Каб пабачыць аж 100% галявыя моманты, мы іх не бачылі. Каманда СДБ вельмі хутка праводзіць змену. Гэта можа прынесці ім карысць, так як яны будуць больш цяжэйшыя, чым каманда Камворта. Пабачым. Змогуць ли яны перамагчы з ліку фізікі. Бачым, як прэсінгуюць каманда СДБ, але нічога не атрымалася ў гэтым прэсінгі, і Сергей Мінаев галавой выбівае мяч перад сваімі воротамі. В апошнія хвіліны не атрымліваюцца ў Камворта выйсці са сваёй зоны. Яны толькі іграюць на вынас, не могуць затрымаць у сябе мяч. Гульне з перадачы дэлегата ксяндза Віктора Гайдукевіча. Зараз пабачым, што адкажуць на гэты стрэл каманда Камворта. Яшчэ адзін трапны стрэл, але ён не змог дасягнуць сваёй мэты, гэта значыць, ён не папаў у браму. Камворта працуе атаку, але мяч не знаходзіць свайго адрасата. Яшчэ адна атака. Сергей Мінаев пытаецца штосьці зрабіць з мячом, Алексей Бруханчык б'е, і Юрый Пашкевіч блакуе гэты мяч. Аут каманды Камворта. Што яны будуць рабіць? Удар. Отбивает Ксёнд. Отбивает брамник СДБ. И яшчэ один удар. И яшчэ брамник СДБ зноў дапамагае сваёй камандзе. Трапная контратака, и мяч амаль не трапляе ў пустыя ворота з камандай Камворта. Команды Камворта пакуль што нічога не атрымліваецца, адыгрываюць назад.
і м'яч переходить на угловий удар. СДБ вельми моцно пресингує команду Конворта. Яны не можуть вийти з цей половий удар. Блокують гульці команди Конворта. І зараз ми побачимо, що буде з гэтым стандартним становищем. Что з якого зможе отримати команда Конворта. Удар і Ксьонс Францішек. Це брамник команди СДБ блокує гэты удар. Вельми надзейную гульню ён паказвае на працягу гэтага матча і на працягу іншых матчаў таксама ён не даваў момантаў, каб падвесці сваю команду. Контратака команды СДБ, удар і Євген Бурко выратоўвае свою команду ад другого гола. Яшчэ один угловы, яшчэ удар і Марк Найдзіч б'е недакладна. Играй. Зараз побачимо, що принесе гэты угловы удар команде Конворта. Удар Сергей Мінаєв, Алексіонс Францішек адбівае яго ногой. Вельми напружена гра, вельми емоційна. Ми бачимо, як завзятори ці гульці команди кричать зі скамейки запасних. Вони підтримують свою команду, яка знайшла наперед і забивала другий м'яч, як перша ролика була більш відома. Зміни у составі команди СДБ. Напомню нашим телевизорам, что эта тройка уже забила мяч. Забил это Павел Мороз с передачи за Виктором. Не отрымлются удары команды Конворта. Робить дубль знову з передачі за Віктора. Ми бачимо, як ця тройка робить винік в цій гульні. Ми бачили момент тому, як гульці СДБ вельми пресингують суддю, вельми на його давять, каб ён робив все по правилах. Але пакуль што команда Конворта не мае дакладных момантаў, каб атрымаць перамогу ў іх. Зараз побачым, што атрымаецца ў СДБ і што атрымаецца ў Конворта. Глядзім. Атака команды Конворта, і яны разыгралі гэты мяч, і Александр Хоміч трапіў амаль па пустым воротам. Яму нічога не перашкаджала адыграць адзін мяч у гэтай гульні. Зараз побачым, ці працягне команда Конворта сваю такую добрую гульню ў пас, але і ці у них зноў жа нічога не будзе атрымлівацца і зноў жа будуць гуляць на вынос. Побачым, ці было гэта выпадкова, ці гэта была іхняя установка капітана команды. Бачили, як Лерик Марк з Михаилом Вишневским разыгрывали гэты мяч, пыталіся гуляць у камбінацыйны футбол, але команда
Камворта вельмі включила добрий пресінг. Їм треба догуляти ще один м'яч. Усё. Перша полова скончилася. Лік 1-2 на перевагу команди СДБ. Гульня вельмі напружена, ідзе у супрацьлеглых напрамках. Побачимо, що відбудеться у другім таймі. Зараз поглядім, які установки буде робити команда СДБ на другу полову гульні. Михаил, можна вас покликати на пару питань для нашого каналу? Чи отрималося у вас виконати постанови, які ви собі установили на першу полову гульні? Ну, перша постанова не отрималась, не забили быстрый гол, а так с большего довольно ликом. Як ви прокоментуєте те, що ваша тройка не забила ні одного гола, інша тройка амаль що мала перевагу на полі, коли виходила? Не буду обіцяти, але все наперед. Дякую, дякую вам вельми. Бачення команди Камворта пытается что-то придумать на другую полову гульні, как перевага была на их полові. Матчка готова розпочати другу полову гульні. Будуть зміни і гульня продовжиться по тих курсах, яких вона проходила перший полові. Владислав, як ви прокоментуєте ситуацію, яка здарилася в першій полові? Ці з долі Камворта переломить ход гульні на свою вагу? Тут тяжко сказати, і тут все магчимо. Ви бачили, що на гэтым КДБ бороться вельмі неверагодныя рэчы. Розпочалася друга полова гульні. Побачимо зараз, ці команда СДБ буде мати перевагу далі. І команда Камворта здоліє добратися. Ми бачимо, як Марк Надіш мав вельми добрий момент, але не добре з його скористався. Поки що команда Камворта не може вийти зі своєї полови. СДБ затиснув їх біля їх ворот і жадає забити вже третій гол. Удар за Павла Щербицького, але не докладно. Яшчэ один удар Ксенза Павла, і гэтым ён зарабляе вуглавы удар. Ці прынесуць плён стандартныя палажэнні, стандартнае становішча СДБ ў другой палове гульні.
Удар Сергея Мінаева, Александр Францішак адбівае гэты мяч. Яшчэ удар Владислава Літвічка, але недакладна. Мяч не трапляе ў браму. Команда Канворта просить суддю, каб быць СДБ. Было порушение, здається, что игрока команды СДБ затримали рукой, и команда СДБ ничего не смогла вылучить из этого стандартного становища. Позиційний також наперед, але одразу команда СДБ одобрала мяч, и Михаил Вишневский трапил в штангу. Амаль, что команда СДБ не забила третий гол. На поле вийшла друга тройка СДБ, яка забила 2 голи у першій полові тайму. Побачимо, ці здолі Віктор знову віддати гольову передачу на Павла Мороза. Клерик Юж набрав бить. Але нічого не тримався після його Ксенс Віктор пробив поворотом, так само його нічого не трималося. Угловий удар. Побачимо, стандартне становище принесе прям ціні. Олексій Брукавич входить наперед, але не трапляє в браму. Не хапає команді Канворта ударом докладності. І гульня рукою поза штрафною пляцовкою від Клерика Юры Пашкавца. Гэта будзе стандартны момант каля ворот СДБ. Зараз побачимо. Будуть яны разыгрываць, ці будуць адразу біць, ці прынясе гэта ім гол, або яны не смогуць нічога вылучыць гэтае стандартнае становішча. Была передача на Владислава Літвічка, але удар таксама яго быў недакладны. Не хапае дакладнасці удара у камандзе Канворта, калі яны б'юць з паваротам за Францішка. Мяч вельмі шмат разоў ляціць міма брамы, міма. І Евген Бурко выносіць гэты мяч, таму што разгублена гульня абаронцаў яго каманды. Передача на Александр Хомич, і Александр Хомич амаль што не робіць лік. 2-2. Зноў атака Канворта, і зноў Ксенс Францішак вырашае ход гэтай гульні. Мы чуем, як капітан каманды Канворта Евген Бурко пытаецца падбадзёрыць сваіх гульцоў, каб яны ішлі наперад. Побачым, ці атрымаецца гэта ці не. Клерик марк мячом, мяч выбіваецца аут. Спрабую зрабіць передачу. І Евген Бурко ўзяў мяч ад свайго абаронца. Гэта быў Сергей Мінаев. Побачым, што вылучыць СДБ са стандартным становішчам. Спадзяюся, яны не трапяць не ў камеру. І Михаил Вишневский не попадае по воротам. Сергей Мінаев б'е, але я ўжо про гэта гаварыў. Стрэлы Канворта недакладны. І Михаил Вишневский не трапляе по пустой браме. Это быў 100% галевы момент, але ён яго не реалізаваў. Алексей Брукавчик мае момант, дае передачу на Александра Хомича, але гульцы Канворта памяшалі друг другу, што Михаил Вишневский
Пакажу гэта гульне. Александр робіць добрую паўзу, дае перадачу на Сергея, але Сергей не паспявае за гэтай перадачай. Гульня вельмі напружаная, каманды не саступаюць друг другу, яны жадаюць перамагчы гэтай гульне, але час ідзе і гэты час дае перавагу на карысць каманды СДБ. Быў вельмі добры пас, але Алексей Бруханчык не зразумеў свайго партнёра па камандзе і не прыняў мяч. На пляцоўцы выйшла тройка, якая забіла 2 галы у камандзе Канворта. Пабачым. Паўтараюся яшчэ раз, ці здолець яны забіць 3-й мяч. Юрка Шпіц абходзіць, дае перадачу і Євген Бурко выратоўвае сваю каманду. Здорово, як мы бачым, Канворт у другім тайме гуляе значна лепш, і гэта відавочна, чым яны гулялі ў першай палове, як ты лічыш? Так лічу, Александр Хоміч ды Алексей Бруханчык пакажуць вельмі надзейную гульню. Іх узаемапаразуменне вельмі добрае, яны паказваюць на полі прыгожы футбол, прыгожы дрыблінг, іх удары дакладныя, але трошкі чагосьці не хапае ім. Зараз пабачым, ці здолець яны гэта штосьці знайсці ці не. І Алексей Бруханчык маў вельмі добры момант, але удар быў недакладны, мяч не трапіў у браму. Але нягледзячы на гэта, больш такія дакладныя моманты, больш верныя моманты, мне здаецца, у гэтай гульні ў другой палове мела СДБ. 2 разы яны не трапілі ў пустую браму. Яны зараз так гуляюць на контратаках, бо маюць перавагу ў ліку і не жадаюць яе губляць. І зноў апасны момант, але не здолелі ім выкарыстацца гульцы СДБ. Як і казаў ўжо раней, час ідзе на карысць камандзе СДБ. Але тут літаральна за хвіліну можна ўсё перавярнуцца з ног на галавы і змяніцца ўсё. І добры дрыблінг ад Сергея Медаева, але Паша Мороз мог перахапіць гэтую гульню, гэты мяч. І зараз ледзь не трапіў ва ўласную свае браму. вароты, да. Так. І вынос, просто вынос, куды далей ад каманды СДБ. Каманда СДБ ўжо трохі, можна сказаць, даже не ведае, што рабіць, іграюць на вынос, але зараз выйшла такая баявая тройка, якая змагаецца до конца. У гэтай тройкі не атрымалася забіць, але іх гульня такая, больш напружаная, паказваюць больш напружаную гульню, больш такую дзёрзкую, бадзёрую. Пабачым, ці прынясе гэта бадзёра зараз што-небудзь ці не. І Міхаіл Снежкі з мячом, перадача на Клеріка Марка. Гол у свае вароты. Так, а у другой тройцы ад СДБ там відавочны лідар ёсць, гэта Ксёнз Віктор, які зрабіў 2 галявыя перадачы і які, так, калі ён з мячом, то вельмі небяспечны для Канворта гэта адразу становіцца. Так ёсць насамрэч. Гэта відавочна па таму, як Ксёнз Віктор абыходзіцца з мячом. Тэхнічна, хутка. Ой-ой-ой-ой, які непрыемны момант здарыўся толькі што. Свой жа брамнік трапіў у гульца СДБ. Мяч трапляе ў руку, але суддзя маўчаў, потым свіснуў. Калі ігракі гэта патрабавалі. Бачым, суддзям вельмі складана судзіць гэту гульню, таму што яна вельмі напружаная. І таксама на іх нас суддзяў аказваецца ціск таксама. Каманды выказваюць свае прэтэнзіі. Недовольстве, да. Гэта мы адчувалі. І вось, момант за момантам у Канворта, але такого добрага моманту, каб забіць гол, яшчэ не было. І вось гэта момант Алексей Бруханчык не трапіў па пустым воротах. Так, ён, здаецца, у штангу попаў мяч пасля яго стрэлу. Не, мне бачна, як Ксёнз Францішак адбіў у сваім падзенні. Потым на паўторы можа заўбачыць гэта, але гэта быў вярняк, як кажуць. Гэта быў ключавы момант гэтай гульні, здаецца, для каманды Канворта. Так, Алексей Бруханчык будзе потым дома успамінаць гэты момант, казаць, што ж так я не трапіў. Здаецца, пад сваёй працоўнай левай нагой біў, але не атрымалася.
Побачив, што будзе рабіць Сергей Мінаєв, ён б'е, і стрэл быў вельмі нязручны, таму што быў рикошет ад Клерика Марка, да. Але мяч пошел мимо. Михаил Мишневский выбивает мяч, и Клерик Зараз Марк могло снова быть перехватывает. небезпечно. Сергей Минаев так пяткой скидывал обратно мяч. И Нет, Владислав нет. Летичук снова не трапил в ворота. Не отрымливаются. Гэта здарылася з-за таго, што не злажаная змена состава класу СДБ, яны не ведалі, што рабіць, стаялі, глядзелі адзін на аднаго, а Ўлад Медведжук тым часам прабіў ім паправіў. Каб быў гол, тады толькі на сябе маглі б прыдавацца. И снова бачым тройку на пляцоўцы. Гэта тройка Ксенза Віктора з долем. Ці Ксенз Віктор аддасць зноў галявую перадачу, ці заб'е гол сам. Што гэта будзе? Клерик Юры перехапляе мяч, але недакладна. І удар ад Клерика Юры. І Яўген Бурко мог ужо пропускаць гэты мяч, але ён не трапіў у браму. А я мог бы ремонтовать свою камеру, потому что мяч пролетел меньше за метр от меня. Зараз побачив, што Ксенз Віктор зробив з мячом, але ён яго губляе. На жаль, на жаль. Ну, на жаль, для СДБ, Конворта гэтаму толькі рады. Толькі рады. Так, і Лёша Бруханчик, не атрымаўся яго. Як я казаў раней, не заўзяю ні за адну з гэтых каманд, прагаласаваў, што ў гэтай гульне будзе нічыя, але пакуль што каманда СДБ перамагае ў адзін мяч. Пабачым, ці збудзецца мой прагноз на нічыю ці не. Гэта перавага мінімальная зусім. І ўсё можа змяніцца, як я кажу, літаральна за одну хвіліну. Сергей Мінаєв з мячом, передача на Владислава Летичука, і Алексей Бруханчик не побачив гэту передачу. Так уже видать, что гульцы стомились, уже не так рукаво двигаются по полю, рухаются. Гэта відавочна таму, што ў камандзе СДБ на аднаго гульца больш, і яны троху свяжэйш, таму што гуляюць з тройкамі, а ў каманды Конворта мяняюцца толькі па два гульцы. Ось добрая передача, такая добрый комбинацийный футбол пошел, Олег губляет мяч, и Ксенз Віктор. Амаль што не трапляе ў ворота, Яўген Бурко выратоўвае сваю каманду. Яўген Бурко выратаваў. Яшчэ раз выратаваў. Зараз, здаецца, тварам адбіў гэты мяч. Небяспечна, зараз так два разы. Сергей Мінаєв мае гол і забівае 2-2, лік 2-2. 2-2, неверагодна. Только что Лесли улетел мяч у браму Конворта, але Сергей Мінаєв забил гол у браму СДБ 2-2. Зараз мы побачили, як Алексей Бруханчик амаль што не забіў яшчэ мяч. Яшчэ удар. Бачым Алексей. Тайм-аут бяруць СДБ. Команды СДБ побачым, што яны вырашуць падчас Працяг гэтага будзе вельмі тайм-ауту. цікав. Я нават готов поставить гроши на то, что зараз СДБ будзе вельмі моцна ціснуць, будзе прэсінгаваць на чужой палове поля, і хуткасці ўзрастуць удвая, мне здаецца. Зараз мы побачым вельмі цікавую канцоўку гэтага матча. Суддзя штосьці кажа гульцам каманды Конворта, якісьці заўвагі, перасцярогі. Алексей Бруханчик перасеў перадахнуць, падумаць над сваёй гульнёй, што яму палепшыць пасля тайм-ауту. Таму што Трапляць у браму, калі ёсць магчымасць, вот што яму трэба палепшыць. Не, Владислав, троху сарказму, але Алексей сёння што амаль што не лепшы гулец у складзе Конворта. Не, ну таму так, што мае... вядома, кожны можа промахнуцца. Я і сам неаднаразова рабіў промахнуцца по пустой браме, таму это і так, жартуючы, кажу про Лёшу, і он маладзец, сёння згуляў вельмі добра. Зараз побачым, што атрымаецца пасля тайм-ауту. Што вырашыла каманда СДБ і што вырашыла каманда Конворта. Ці пайдуць яны наперад, ці будуць задаволены лікам 2-2. Мне здаецца, што не. СДБ разлічна перамагчы не толькі ў гэтай гульне, але і ў турніры увогуле. І мы бачым, што яны б'юць. І гуляюць вельмі актыўна. І Яшчэ адзін углавы. Каманда СДБ не выпускае Конворта на сваёй пляцоўцы. Што яны будуць рабіць? Зараз побачым. Хоміч добра згуляў корпусам і ледзь не ператварыў гэтую сваю абарону ў гол. Як бежал Миша на гэты мяч. Вы поглядите.
Што зробіць Клірик Марк, але нічога не атрымалася, ён губляе мяч. Я б на месте СДБ перетусовал зараз стройки, выпустил, например, до нищих, до Марка, за Виктора. Это было бы так, самое такие мозги состав, мне кажется. Зараз не копила, Клирику Марку. Такой Яны мяняюцца, але хладнокровие. штосьці на поле не могуць зразумець, его зараз добра памяняліся, і гэта магло быць трэця галевая перадача. Это вельмі опасны момант. Павел Мороз трапляе па назе Сергея Міна. Зараз побачым, што будзе. Мяча там не было, Паша так вельми и моцно сдається удару Сергею по нозе. Неприємний момент, конечно. Вядомо, що Паша не хотів це зробити, але трималося так, як трималося. Мне Сергей на поле вышел, Алексей Брыханчик, побачим. Ці ж може його атрымацца у астатнія моманты гульні, штосьці зрабіць, ці гульня скончыцца з тым жа лікам. Нікога не трапіў у мяч. Кажуть, претензії до арбітра. Кажуть, що коснувся мяч неколи з м'ячем. Тут не бачу. Зараз будзем вырашаць, што з гэтым момантам. Суддзя кажа, што мяч нікога не трапіў на поле. Команда СДБ жадае перамагчы. Мяч Алексея Брыханчыка, але недакладна. Команда Канворта не здолена з гэтым парывам команды СДБ на перамогу ў гэтым матчы. І суддзя свіснуў на то, што матч скончыўся. І зараз не хачу хваліцца, але мой прагноз збыўся. Команды згулялі ў нічыю 2-2. Была вельмі напружаная гульня. Усе малі шансы. Але ні та, ні інша команда не скарысталася імі на 100%. Павел, як ви пракаментуеце сваю гульню на гэты матч? Вы забілі 2 мяча, ці добрая перадача вам аддаваўся з Віктора, или можна было трошки лепш там зрабіць? Нет, все было добре. Найлепшая гульня. Дякую. І на гэтым скончым нашу трансляцыю і потым пабачым іншыя матчы сённяшняга дня.